На Мёршчыне, у вёсцы Ідолта, адбыўся фэст у гонар Маці Божай Шкаплернай. Парафія ў Ідолце вельмі адметная. Пакуль ні адзін раённы цэнтр нашай дыяцэзіі не можа пахваліцца тым, што мае два касцёлы. А вёска Ідолта мае, прычым абодва храмы дзейнічаюць. І таму мы сёння маем два касцёла, да, гэта вялікае багацце для парафіі. Гэта наш галоўны на сённяшні дзень парафіяльны касцёл, але кожную сераду о 12 гадзіне мы служым імшу на тым паўвостраве у старым касцёле, як тут яго называюць. У каталіцкім касцёле вельмі шануецца культ Маці Божай, бо менавіта Марыя адказала Богу так: «Няхай мне станецца паводле твайго слова». І каб не гэтае так, то на гэты свет не прыйшоў бы збаўца. Чалавек сапраўды не створаны Богам для таго, каб быць у нейкіх рамках, але створаны чалавекам свабодным. І найсвяцейший культ найсвяцейшай Панны Марыі – это ейная так. Без ейнага так не было б збаўлення, не было б усяго таго, што мы сёння маем, як фундамент нашага збаўлення, ўсё, што завязана ў Хрысце. Новы касцёл у Ідолце быў пабудаваны перад самай вайной у 1939 годзе. Вернікі не паспелі нават зрабіць унутранае аздабленне касцёла, як пачалася вайна. 17 верасня сюды прыйшлі бальшавікі. У 1941 немцы. Потым праз 3 гады зноў бальшавікі з іх ваяўнічым атэізмам. Але вернікі адстаялі свой касцёл, не далі яго зачыніць. У яго сценах заўсёды гучала Божае Слова. Ніколі не быў закрыты. Нават у камуністычны час быў адкрыты. Людзі прыходзілі, маліліся, і гэта вялікае шчасце. Напэўна, Маці Боская апякуецца нашай парафіяй. Не, наш касцёл практычна не закрываўся. Всё время быў святар. Много людзей у акольных парафій быў закрыты. Друге, а у нас працаваў усё время. Свята сабрала шмат вернікаў і святароў. Святочную літургію узначаліў айцец Чэслаў Курэчка з Росіцы. Нехай буде спущені паки. На пачатку імшы пробашч парафіі ксёндз Вячеслаў Пяльнак параўнаў касцёл з бацькоўскім домам. Бо ў доме маці мы заўсёды адчуваем сябе вельмі ўтульна. А касцёл таксама з'яўляецца домам нашай маці, Маці Божай. На сённяшні дзень можам сказаць, што як у дому маці. Слова да вернікаў прамовіў ксёндз Славамір Самковіч з Пагошчы. Ён звярнуў увагу на нашы паводзіны ў паўсядзённым жыцці. Ці гатовыя мы прыняць Божую волю? Чаго ў нашым жыцці не адбываецца тое. І таксама, з другой стороны, вельмі часта задаём Богу пытанне «За што?». Кожны чалавек мае ў сабе нейкі талент, адзначыў святар. І наша задача палягае на тым, каб гэты талент распазнаць і развіць. Трэба ўмець цаніць у сябе гэты Божы дар і не зайздросціць іншым людзям. Гардыня наша, гордасць, яна таксама вучыць, пэўных момантах нават наказвае чалавека. Але распазнаванне на мой, так я думаю, сёння я, і прыемлема, напэўна, для кожнага чалавека распазнаваць, гэта цаніць тое, што ты маеш, што ты можаш, і таксама выключаць зайздрасць да другога чалавека аб ягоных здольнасцях. Бо ўжо калі, маючы сваё, ты хочаш нешта большае, і ў выпадках вялікіх бывае так, што не можаш гэтага зрабіць. І праз сілу тады і сябе калечыш, і другім людзям даеш непрыемнасці спраўляеш. У якасці гасцей на святой імшы прысутнічаў хор з Глыбока «Аве Марія» і арганістка з Браслава Інна Сапун. Але, як слушна заўважыў ксёндз Вячеслаў, у Божым доме гасцей не бывае, бо мы ўсе знаходзімся тут у доме сваёй маці. Напрыканцы імшы вернікі памаліліся літаніяй да Маці Божай і прайшлі працэсіяй вакол касцёла.
Богослужэнне закончылася спевам гімна «Цябе Бога праслаўляем». Трэба адзначыць, што ў Ідолце з даўніх часоў захавалася добрая каталіцкая традыцыя правядзення фэстаў. Вернікі на працягу 40 гадзін маліліся ў касцёле да Маці Божай. Фэст вось у такой нашай каталіцкай традыцыі гэта вялікае духоўнае перажыванне. І звычайна, калісьці нашай зямлі, у кожнай парафіі гэты фэст, ён быў папярэджаны некалькімі днямі малітвы, это называлася 40-гадзіннае набажэнства, калі вернікі прыходзілі ў святыню на адарацыю на свяцейшага сакрамента. Фэст у Ідолцы сабраў не толькі цяперашніх вернікаў гэтай парафіі. Сюды таксама прыехала шмат людзей, якія тут нарадзіліся, але зараз жывуць далёка ад гэтых мясцін. І вельмі прыемна, што Маці Божая збірае іх разам тут, на роднай зямлі. Карані мае тут, вёска Дарожкі, вёска Александрына, вёска Паташня. Тут венчана моя мама, мой тата, тут храшчоная я, мой брат. Заўсёды прыязджаю сюда, каб сустрэцца з Богам найбліжэй, быць да сваіх каранёў, да сваіх блізкіх, да гэтых мясцін вельмі прывязана, вельмі люблю іх. Приехала на свою радзіму з Гродненскай вобласці, горада Слоніма. Сёння вельмі вялікая ўрачыстасць у нашай парафіі. Прыехалі родзічы з Малдавіі, з Рыгі, усе дзеці мы сабраліся ў бацькоўскай хаце, каб азначыць гэтую вялікую ўрачыстасць. Падчас імшы вернікі маліліся таксама і за тое, каб на нашай зямлі было больш пакліканняў, бо калі ў Беларусі будуць працаваць свае святары, то ў касцёла будзе будучыня. Каб касцёл у Беларусі не пагінуў, а развіваўся. Каб больш святароў было, каб было больш пакліканняў да сёстраў законаў, да святароў. Касцёл у Ідолце стаіць у вельмі маляўнічым месцы. Побач з касцёлам расце лес, непадалёк раскінулася возера. У планах пробашча парафіі ксяндза Вячеслава адрамантаваць дом для гасцей і запрашаць сюды на адпачынак каталіцкія сем'і, каб людзі маглі і адпачыць тут ад штодзённых клопатаў і паяднацца з Богам падчас святой імшы.